Памятаеце, першая заява в паблік прэзідэнта Зеленского про тое, што некалькі разоў была спроба камунікацыі з рэжымам Мінска па зачыненых каналах, каб яны спынілі працу гэтых рэтранслятораў. Рэакцыі не было. Тады прэзідэнт Зеленскі выходзіць в паблік і кажа, што мы самі вырашым гэту праблему, калі там праз тыдзень яна не будзе вырашана. 24 чэрвеня прэзідэнт Зеленскі выйшаў зноў по гэтай тэме ў паблік і сказаў, што па інфармацыі украінскага боку з 22 чэрвеня гэтыя рэтрансляторы не працуюць. Гаворка шла про 4 ретранслятора. Гомельская и Брестская область. Буквально на наступный день, 25 червня, на территорию Украины с территории Беларуси залетая 5 шахедов, які идут в район Коростеня. Які там склаўся далее лёс гэтых шахедов, мне докладно невядома, магчыма, іх збілі украінцы, але я допускаю, што яны суправаджалі зноў працай гэтых ретранслятараў, якія іх наводзілі. Адпаведна, в інтэрв'ю 29 чэрвеня главнокомандуючы збройных сил генерал Сырскі кажа про тое, што праблема з рэтрансляторамі яшчэ до конца не вырашана, тому што на сувязь выходзіць яшчэ один ретранслятор. Гаворка ідзе уже не про 4, а про 1. Я раблю выснову, што пасля залёту шахедаў 25 чэрвеня был нанесены удар, і гэтыя рэтрансляторы былі знішчены. 3 штуки. Пасля интервью Сырского 29 червня был нанесен еще один удар и был знищены апошний ретранслятор. Подстав не доверять словам президента Украины и словам главнокомандующего Збройных сил Украины у меня нема, потому что на сегодняшний час Украина располагает всеми сродками и силами, как кропкава зрабіць такую операцию. Спадар Вадзім, калі браць пад увагу вашу версію, што яна праўдзівая, атрымліваецца, што нараджаецца першыя два пытання. Па-першае, чаму пра гэта маўчыць беларускі бок? Чаму пра гэта маўчыць украінскі бок? Так, ну, толькі намякае, так, у выглядзе Сырскага, які кажа, што больш ужо не будуць працаваць, так? Чаму так адбываецца? Давайте подумаем, а кому на карысць будзе такая інфармацыя, каб ее зараз подсвечивать? Яна на карысць будзе толькі Расійскай Федэрацыі, якая імкнецца вцягнуць беларускі рэжым в чарговую фазу эскалацыі. А включаў тады рэтрансляторы хто? Спадар Вадзім, а включаў тады назад гэтыя рэтрансляторы хто? Расія, Лукашенко? Значыць, Лукашенко не слухаюць. Раз Лукашенко даў загад, каб гэтыя рэтрансляторы не працавалі, пасля пра іх украінцы ударылі, пасля зноў яны включіліся. Я допускаю, что гэтыя рэтрансляторы наогул знаходзяцца под контролем вайсковаслужбоўцаў Расійскай Федэрацыі на тэрыторыі Беларусі, якія расположены. І таму цалкам магчыма, што яны распараджались, калі іх включаць, калі выключаць. Так, яны хутчэй за ўсё выкарыстоўвалі беларускую інфраструктуру, яны былі ўсталёваны на мачтах сотавай сувязі. Тому, каб збіць іх, знішчыць, не трэба выкарыстоўваць ні артылерыю, ні нейкія іншыя там засобы. Там просто гэта кропкавая аперацыя, подлетае кірованы дрон і в онлайн рэжыме збівае гэта абсталяванне. То апошняе пытанне, і все, і Валера, табе перадам, каб ужо закрыць эту тэму. Ці можам вот такім чынам мы сказаць, што гісторыя з рэтрансляторамі у дачыненнях паміж Кіевам і Менскам, яна пастаўлена кропка. Няхай там Лукашенко разумеў, што украінцы могуць бомбануць дронамі па гэтых рэтрансляторах, ён будзе маўчаць, прапаганда, як мы бачым цяпер, таксама маўчыць. Украіна, як вы кажаце, не зацікаўлена ў тым, каб яшчэ і Беларусь так вцягвалася у гэтую вайну ў тым ліку, таму яна маўчыць, толькі намякае. Ці вы яшчэ дапускаеце нейкі віток эскалацыі? Ну, мы ж говорим толькі про 4 ретранслятора. Не факт, што іх там можа быць больш, і не факт, што іх там не змантуюць зноў. Ці на местах гэтых пашкоджаных, ці ўжо ў іншых местах. Таму я бы не ставіў кропку ў гэтай історыі. На самой справе мы балансуем каля чырвонай мяжы. І я маю на увазе і Беларусь, і Украіна. Ситуація вельмі небяспечная. Дзеля чаго яны балансуюць? Варта гэта гульня такая небяспечная? Ну, гэта не дзеля чаго, гэта наступствы. Гэта наступствы палітыкі Лукашэнкі за 32 гады і наступствы прыняцця яго рашэння ў падтрымку агрэсіўнай вайны з 22 году. Гэта сітуацыя не ўзнікла за апошнія 2 тыдні.
Вадим, паслухайце, вось нашы гледачы ў прыватнасці пішуць пра тое, што уключаць, выключаць это ретранслятары, даўно пора выключаць самога ўжо Лукашэнку. Вось на вашу думку, наколькі магчымае гэткае развязанне праблемы, ну скажем так, праблемы ретранслятараў з тэрыторыі Беларусі, калі выключыць тых, хто гэтыя ретранслятары выключае, уключае. І тут не важна, ці это Лукашенко, ці гэта расійскія вайскоўцы, якія там знаходзяцца. Ну, дрону ж не так важна, каго выключаць. Это вы натякаете на этот мем вядомы, што галоўны ретранслятор Гэта я рэагую на каментары нашых гледачоў. Так, сапраўды, галоўным ретранслятарам з'яўляецца Лукашенко, ретранслятарам ідэі рускага свету і этой саюзнай дзяржавы. Но справа тым, што калі гаварыць сур'ёзна, то в Украіне выдатна разумеюць, хто ажыццяўляе эфектыўны кантроль над тэрыторыяй Беларусі. Каго зараз, чым загадам падпарадкоўваюцца сілавыя структуры. Гэта самапрагалошаны так званы прэзідэнт Лукашенко. Калі уявім сабе сітуацыю, што заўтра яго не стала, што далей? Хутчэй за ўсё, кантроль над Беларусю возьмуць прарасійскія сілы ці самі наўпрост расіяне. Ну хіба это да вас пытанне, што далей, бо вы в кабінеце такую функцыю займаеце, як абароны і нацыянальнай бяспекі. Так, менавіта таму у галоўнага ретранслятара яшчэ і застаецца маленькае поле для манёвру. І мы бачым, што ён стараецца выкарыстаць яго напоўна. Яго вот эти ваяжы зараз, то Путіну, то в Кітай, таемныя перамовы з амерыканцамі, таемныя перамовы з Украінай. Нічога не спыняецца. Вадим, у гэткай сітуацыі ці можам мы хаця б тэарэтычна дапускаць магчымасць нейкага, ну хай сабе і не вельмі афіцыйнага хаўрусу паміж цяперашнім Менскам і Кіевам, ну, скажем так, хаўрусу супраць Масквы. Хай афіцыйна там Лукашенко далей цалуецца на Валдае з Пуціным, але, ну, ретранслятары будуць выключацца, скажем так. Магчымы такі хаўрус? Дзеля нават ягонага самазахавання, скажем так. Ну і фактура ёсць пад гэта. Паводле Павла Латушкі, нібыта Лукашенко сустракаўся з кіраўніком украінскім веткі, з спадаром Івашченкам. Так, пакуль в Беларусь не введена значная группировка российских войск, гэта поле для маневра у Лукашенко застаецца. Я маю на увазе маневр а-ля Маннергейма 1944 года, калі Фінляндія змянила бакі конфликта. Пошел в отставку президент Финляндии, який подписывал угоду с гитлеровской Немеччиной на поставки зброи и на союзнические отношения. Его место занимает Маннергейм и подписывая сепаратный мир с СССР и починая войну со своим недавним союзником нацистской Немеччиной в Лапландии. Такий подход потребує державницької мудрості, ну і, безумовно, політичної волі моцної.